А перед просмотром данного ролика, для тех лиц, кто смотрит меня в соцсетях Одноклассники или ВКонтакте, предлагаю нажать на кнопку «Смотреть через YouTube». Вам не сложно, а мне приятно. Приятного просмотра! У час мінулай вайны загінуў кожны чацвёрты беларус. З дакумента. Вы бачылі лес, дзе прагал скразны? Скажыце, вы бачылі бор той, дзе кожнай другой няма сасны? Ці самаменей чацвёрты? Тое ж было і з народам маім, секера ваеннай навалы прайшлася бязлітасна па ім, і прагалы. Яны і сёння не зараслі, светятся просторой мертвой. Вы бачили лес, где прогал скразны? Скажите, вы бачили бор той? Земля моя бой прымала, от стара и до мала, от стагадового талаша до казея малыша, и падал распростерты кожны чацвёрты. Мир освятлил нас своим светлом, гремели урочисто аккорды, только не был за святочным столом кожны чацвёрты. Доўга не трацілі ўдовы надзей, доўга чакалі маці дзяцей, не верылі ў тое, што мёртвы кожны чацвёрты. Помнім болі і страты свае, памяць шуміць, як чароты. О, як нам вас не стае, кожны чацвёрты. Кожны чацвёрты быў мёртвы, мір і спакой ім вечны. Кожны трэці быў змораны, скалечаны і знявечаны. Кожны другі на целе меў раны, апёкі ці шрамы. І ўсе мы на душы сваёй мелі раны. Зіўралі ямы, траншеі, зіўралі печы ў друзе, раны адной страшэннай на целе маёй Беларусі. Лічым чацвёрты кожны, а можа кожны трэці. Голадам падкошаныя паміралі дзеці, яшчэ мы не ўлічылі тых, што раны лячылі, раны не залячылі, рана паміралі. А колькі прапала без вестак, без пахаванняў, пямінак, а колькі потым дзетак узарвалася на мінах. Лічым кожны чацвёрты. А той рахунак прыблізны, а той рахунак не цвёрды, а ўрон яшчэ больш вялізны. Не забываецца той урон, не зарастаюць прагалы. Дзеці, вы вывучылі урок? Дзеці, вы праспрагалі? Я іду, ты ідзеш, а ён не ідзе, ён мёртвы. Я пяю, ты пяеш, маўчыць кожны чацвёрты. Мы ідём, ідзеце вы, груд пад нагамі цвёрды. Яны не ходзяць, не жывы, кожны чацвёрты. Любім мы, любіце вы, колькі травы, ліствы, сінявы ход сэрца насцеж разгортвай. А каб яшчэ ды быў жывы, кожны чацвёрты.